Добрага ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку! Пытаецеся, чаму мы ў галаўных уборах? Таму што сёння дзень капелюша! А як вы лічыце, чаму менавіта сёння азначаецца гэты дзень? Можа, таму што на вуліцы мароз, які шчыпле нос і вушы. Сапраўды, без галаўнога убору з дома выходзіць нельга. А я лічу, што ўсё вакол белае-белае, а нашы разнакаляровыя шапкі дапамагаюць расквеціць гэты дзень. Алексей, здымаю капялюш. Цудоўная ідэя. Лесь, ты сказаў, што здымаеш капелюш, а сам яго не зняў. Калі вам кажуць, здымаю капялюш, але на самой справе ніхто нічога не зняў, ці перад вамі хтосьці зусім без галаўнога убору. Гэта азначае, што вашым учынкам ці словам вельмі ўражаны. У даўнія часы галаўны убор лічыўся сімвалам улады і моцы. Я ведаю, што ў старажытным Егіпце толькі фараону дазвалялася насіць штосьці на галаве. Старажытныя грэкі карысталіся галаўным уборам толькі падчас падарожжаў. А калі б хтосьці вырашыў начапіць шапачку ў горадзе, усе палічылі б яго чалавекам, які проста з'ехаў з глузду. Добра, што зараз мы, калі хочам, выходзім з дому ў шапцы ці кепцы. А хочам і ўвогуле без іх. Раней галаўныя уборы прызначаліся для аховы чалавека ад сонца ці ветру. Напрыклад, падчас дрэннага надвор'я грэкі насілі пілас, галаўны убор з лямцу, які нагадваў чапец і шчыльна абцягваў галаву. А калі добрае надвор'е, у чым яны падарожнічалі? Тады насілі петасас. У любы момант яго можна было адкінуць за спіну, таму што ён быў падвешаны на стужцы. А мяне заўсёды цікавілі капелюшы, у якіх красаваліся прынцэсы. Ты гаворыш пра тыя капелюшы, што нагадвалі вежу? Так, мне заўсёды было цікава, ці зручна такую шапачку насіць. Гэтыя галаўныя уборы былі вельмі папулярныя ў 14-15 стагоддзях і мелі назву гінін. Мне такую абавязкова трэба прымерыць. Вышыня гініна магла дасягаць і метра, і выраблялі яе з накрухмаленай тканіны ці паперы, якую абцягвалі дарагой тканінай. А я вось думаю, ці можна было прайсці ў дзверы ў такім гініне? Дзеля таго, каб прынцэсы змаглі пераходзіць з аднаго пакоя замка ў другі, у высокіх гінінах спецыяльна прарубалі праходы ў залах. Ого! Вось гэта я разумею. А я люблю разглядаць партрэты мінулага, на якіх людзі ў капелюшах упрыгожаных пер'ем. Адзін за ўсіх і ўсе за аднаго. Гаварылі мушкецёры, якія якраз насілі такія капелюшы. У часы мушкецёраў капелюшы ўпрыгожвалі не толькі пышным пер'ем, але і хвастом ліс. Напэўна, трэба было вельмі доўга трэніравацца, каб не зачапіцца за штосьці доўгім пёркам ці лісіным хвастом. А я лічу, што мода модай, але галаўны убор павінен быць зручным. Зімой цёплым, летам ахоўваць ад яркага сонейка. Давайте адкладзём пакуль што шапачкі і паправім прычоскі. Зробім усё для таго, каб нам нішто не замінала глядзець ранішні мультфільм. Адкажыце, калі ласка, якіх птушак называюць упрыгажэннем зімы? Птушкі ўпрыгажэння? Я ведаю, якіх пернатых Лесік мае на ўвазе. А мне раскажаце? Вядома. І не толькі раскажам, але і пакажам. Калі прагноз надвор'я папярэджвае пра моцны снегапад, гэта значыць, што дзеці часцей за ўсё застаюцца дома. Лепш сядзець у цёплым пакойчыку і назіраць завею праз акенца. А вось для снегіроў, ці гілёў, якіх яшчэ называюць у Беларусі, зіма са снегам, завірухамі і вялікімі сумётамі любімая пара. Гілі ж такія маленькія. Яны не хвалююцца, што іх снегам занясе? Ніколечкі. У снегіроў, наадварот, настрой знімаецца ад такога надвор'я. Вось і сёння яны прызначылі збор на рабіне. І лепш пернатым не спазняцца, таму што будуць пачастункі. Пагадзіцеся, снягір – самая зімовая птушачка. Так, часта выявы менавіта гэтых птушак з'яўляюцца на навагодніх паштоўках.
Причем яркой грудкой могут похвалиться только снегиры-хлопчики. Снегиры-дзяўчынкі больш сціплыя, і іх апярэнне шэранькае. Затое хлопчика бачна здаля. Асабліва, калі вакол снег. Яркая плямка быццам маячок, які гаворыць: ляціце сюды, тут вясёлая кампанія. І шмат смачнага. А ці ведаеце вы, што снегіры жывуць у Беларусі і зімой, і летом? Ой, летом я ніколі не заўважала птушачак з чырвонымі грудкамі. Проста ўлетку яны часцей за ўсё знаходзяцца ў лясах. Іх хавае буйная лістота. А вось зімой птушкі перабіраюцца бліжэй да чалавека. Ды і на белым снезе не заўважыць снегіра нельга. Як вы лічыце, хто самы блізкі сваяк гэтых птушак? Памерамі гіль трошкі большы за вераб'я. А вось бліжэйшымі сваякамі можна лічыць шчыгла, крыжадзюба і зябліка. Ці ведаеце вы, чым можа пахваліцца снягір? І чым жа? У яго цудоўны апетыт. Птушак не трэба ўгаворваць з'есці лыжачку за маму, лыжачку за тату ці лыжачку за браціка. Яны з'ядаюць усё, а потым яшчэ і ад дабаўкі не адмаўляюцца. А які пачастунак для снегіроў самы лепшы? Насенне ясеня і ягады рабіны. Прычым рабінку яны не з'ядаюць цалкам, а дастаюць толькі семечку. І калі снег вакол дрэва ўвесь абсыпаны мякаццю ягад, зразумела, што тут сталавалася кампанія вясёлых снегіроў. Значыць, яны не любяць прыбіраць пасля сябе. Ніколі б не падумала. А яшчэ снегіры вельмі таленавітыя, але яны не так часта дзеляцца сваім талентам. А птушкі валодаюць нечым унікальным? Можна сказаць і так. Снегіры, асабліва хлопчыкі, вельмі любяць спяваць. Толькі іх голас не ўсім аматарам музыкі падабаецца. Гэта яшчэ чаму? Таму што ён мае металічныя ноткі. Але снегіроў гэта ніколькі не засмучае. А яшчэ яны навучыліся паўтараць спевы іншых птушак. Значыць, пад вашым акном можа заспяваць салавей, а на самой справе так жартуе снягір? Ці можа гучна каркаць варона, а гэта зноў вясёлы снягір. Сёння я пастараюся адшукаць снегіру і паслухаць іх спевы. І вам раю зрабіць тое ж самае. Дзякуй за цікавае знаёмства. Сапраўды дзіўныя птушкі. Давайте разам падрыхтуем смачны і карысны пачастунак для птушак і разам аднясём у кармушку. Прапаную зрабіць гэта адразу пасля праграмы. А зараз давайте настроімся на мультфільм. Хлопчики, не жадаеце схадзіць са мной на каток? А чаму не? Давайте сходзім. Я не вельмі добры фігурыст, але калі вы будзеце мяне падтрымліваць, я гатовы пайсці. Падтрымаем, не хвалюйся. Нават калі ты некалькі разоў зваліся на лёд, нічога страшнага. Усе фігурысты падаюць. Нават алімпійскія чэмпіёны могуць не ўтрымаць раўнавагу і зваліцца. І што ж такога? Лёд жа слізкі. А хто ведае, чаму канькі назвалі канькамі? І чаму ж канькі сталі канькамі? Лесік, растлумач, калі ласка. Усё з-за таго, што першыя канькі упрыгожвалі фігуркамі галавы каня. Дарэчы, самыя першыя канькі рабілі з костак жывёл. Іх проста прымацоўвалі да абутку. Галоўнае канькі, каток, а ўсім элементам фігурнага катання можна паступова навучыцца. А вось і не канькі галоўныя. Напрыклад, у сталіцы Кітая Пекіне ёсць вялізны каток. На яго можна выходзіць без канькоў. Цікава! Няўжо так можна? Гасцям прапануюць пракаціцца на спецыяльных крэслах-каньках. Гэта значыць, сеў і паехаў? Прыкладна так. Галоўнае, што ніхто не выходзіць з катка ў дрэнным настроі. А я ведаю, што стварае цудоўны настрой нашым гледачам. Прагляд мультфільма. Давайце хутчэй глядзець. Надышоў час развітвацца. Жадаем усім цудоўнага дня, багатага на цікавыя адкрыцці. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу з гледачамі. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку
у нашым добраранку!